Магнітна-рэзанансны і камп'ютарныя тамографы, дэнсітометр для выяўлення остеапарозу, біяхімічныя аналізатары і гэтак далей. Новая абласная больніца на Гарадзеншчыне ўжо месяц дыягназуе пацыентаў на высокім узроўні. А ў рэгіёнах у той жа час недахоп абсталявання вузкіх спецыялістаў. У выніку складаныя захворванні прапускаюць або выяўляюць позна. Пацыентам прыпісваюць больш простыя дыягназы і пра рэальныя хваробы не ведае нават Міністэрства аховы здароўя. Да такіх высноваў прыйшлі актывісты незалежнага прафсаюзу медыкаў і прывялі прыклад, чаму гэта небяспечна. На жаль, яны таксама не разумеюць. І таму, калі нават зараз там выдзел яшчэ 4 мільярды на Мінаховы здароўя, а куды гэтыя грошы? На кардыялогію, на пульманалогію, на неўралогію. Можа, увогуле нам трэба на траўматалогію. І вось гэта самае найгоршае. Мы не разумеем, што адбываецца. Паводле Станіслава Салаўя хлусяць дзеля прыгожых справаздач, каб не пазбавіцца прэміяў. Гадавы заробак беларускіх дактароў летась складаў да 15 тысяч еўра ў эквіваленце. У Расіі 18 тысяч, у Літве і Латвіі пад 50. Польскія дактары зарабляюць у 4 разы больш і ў 7 разоў больш нямецкія. Даследаванне групою беларускіх актывістаў стану медычнай галіны паказала, што ідэнтычная сітуацыя з гадавымі выдаткамі на аднаго пацыента. Аналізаваная паводле звестак за 23-24 год. Латвія абганяе Беларусь у 1,5 разу, Літва і Польшча ўдвая, а Нямецчына ажно ў 4 разы. Да, хватает у нас недостатков, но мы отличаемся тем, что мы эти недостатки видим, во многом их искореняем, мы решаем проблемы. Прыклад эфектыўнасці вырашэння праблемаў сістэмы – нашыя сэрцы. Смяротнасць ад сардэчна-сасудзістых захворванняў у Беларусі пужае. 467 выпадкаў на 100 тысяч насельніцтва. У Расіі 395, у Польшчы 218, а ў Нямецчыне ўсяго 133. Гэта звесткі за 21 год. Але аўтары аналітыкі апублікавалі свежыя беларускія ўнутраныя дакументы, якія пацвярджаюць наяўнасць праблемы. Адэкватныя спецыялісты. Проста ў тых умовах нешта стварыць, перайначыць, гэта цяжка. Мінаховы здароўя, гэта ў ёй, на жаль, вывушаны балансаваць між двумя цэлямі. Стварэнне прыгожай картынкі для прыстарэлага дыктатара, только по-другой уже забота о громадянинах. Можно вспомнить хрестоматрийный приклад с Пинеевичем, калі ён пастановіў маски все ж таки надеть, а яму сверху окрык маски снять, яшчэ і наганяй далі. Сістэма не рэфармуецца, але даражэе. Паводле звестак Сусветнага банку, траціна бягучых выдаткаў на ахову здароўя ідзе ад насельніцтва і іншых недзяржаўных крыніц, што сведчыць пра паступовае перакладанне фінансавага цяжару на пацыентаў. Юлія Цельпук, Белсат.